ми святой кривою, все, чим грешний брат тобою, все, чим грешний брат тобою, мне в души огонь згасає, боль, коли я твой приймаю, боль, коли я твой приймаю. У першай частцы будзем разважаць аб тым, што пан Езус выцерпеў у час ад малітвы ў садзе аліўным аж да несправядлівага абвінавачвання перад судом. Гэтыя знявагі пана, якія ён за нас цярпеў, будзем ахвяраваць, просячы за святы каталіцкі касцёл, за святога айца і за ўсё духавенства, а таксама за непрыяцеляў Христовага крыжа і ўсіх няверных, каб пан Бог даў ім ласку на вяртанне. Жаль тісні серця і душа у болі, Єсус приймає муку з доброї волі, у саді клінчить, просьби шлі на Бога, в серці тривога, як на землю пав, под кривавий лівся, а Юда стратний момент приступився, змав цілункам, дав на ту поруки, настиг на муки, коти шавніри, збавцу вяшуть моцна, люд жорстким гневе к пице дори злостно. Все это тихо и покорно сносит наш пан с небеса. Сбитый я страшно, в усны кров покрыла, час як жаўнерства сына Бога била. Ось як змянили болі уздихання, серця кохані. У плача серця, плача безупинна, за гріх твой, Єсус, терпіть боль невинна. Каюся моцно за свои провины, Божья одины. Иисус, на жахливые муки, тихие гнятка ворогам шуканы, Иисус мой коханий, Иисус, ты за срібні гроші в учням невдячним Юдам був проданий. Єсу мой коханий, Єсу, тяжким смутком і болем, як сам засвідчив, був ти протинаний. Єсу мой коханий, Єсу, на молитві у саді, под стебелівся кривавий, як зранений. Єсу мой коханий, Єсу, поцілунками страдай, руки злочинцям бил настиг отданий. Єсу мой коханий, Єсу, пути грубі жорстка, был ты свавольным жаўнерством звязаний. Єсу мой коханий, Єсу, громадою и лживой был
за волоси тяганы, Ісу мой коханий, Ісу, пробачима мальхуса, твар найсвятейший спитый обсмеяный, Ісу мой коханий, Ісу, раз фальшивых двух света, был як бунтарник неслушно подданный, Ісу мой коханий. Будь привітаний, будь усхваляний, за нас отданий и сневажаний, будь улюбленный, будь похваленный, Боже благословленный. Ах, я мати, так жалостно, плачу в смутку невыносным, сердца болю меч пробил, сердца болю меч пробил. Мати наша, ты горуешь, а к чему ты так смуткуешь? Кто причиной болю был? Кто причиной болю был? Кто ж не беда и причины терпит сын за наши вины, склавши тёй на алтарь, склавши тёй на алтарь. О, Мария, когда знаться, у тебе дозволь спытаться, у слезах чему твой твар, у слезах чему твой твар. Ах, усади, Иисус милый, просить юной за бессилы, пути став сыночек млеть, пути став сыночек млеть. Мати смутку и недоли, дай нам плакать без подоли, разом дай с тобой терпеть, разом дай с тобой терпеть. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Ісу, ти бачиш, криш свой не кидай,
споглядаю, да Тебе липа, про свой крыж имкнуся. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. Інтенція гэтай святой імшы молімся за душі ўчысту церпячыя, просім для іх збаўлення. Нехай Пан облегчыць іх час цярпення. Молімся таксама за памерлую Марыю, Антона, Павла Бурдукевич, усіх памерлых сямей Бурдукевич, Булаш Сідаренка, за памерлага Адама, Марыю Недзень, Браніславу Уліч і ўсіх памерлых сям'яў Недзін і Уліч. Попросим Божьей ласки, опеки для Маті Божией, оздоровления для Святослава и даров Духа Святого для лекаров. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли зложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся, Боже, Ты про Своего Сына с предвечное Слово еднаешь с собой род человечий. Дай, просим, каб со щирой отданностью и с живою верой люд христианский шел насустрач великодным святам праз Пана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить, у єдності Духа Святого Бог празднуй все веки вечные. Аминь. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні пан сказаў Самуэлю: «Напоўні рог свой алеем і ідзі, я пасылаю цябе да Єсея з Бетлеема, бо я знайшоўся сабе караля між сынамі ягонымі». Калі яны ўвайшлі, ён убачыў Элія і сказаў: «Сапраўды, перад панам гэта памазанік ягоны». І сказаў пан Самуэлю: «Не зважай ні на аблічча яго, ні на ягоны высокі рост, бо я адкінуў яго. Я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што на відавоку, а пан заглядае ў сэрца». Нарэшце Єсей прывёў да Самуэля сваіх 7 сыноў. І сказаў Самуэль Єсею: «Пан нікога з іх не выбраў». І сказаў Самуэль Єсею: «Ці гэта ўсе твае сыны?» Той адказаў: «Застаўся яшчэ малодшы, ён пасвіць авечак». І сказаў Самуэль Єсею: «Пашлі, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе». Тады Єсей паслаў па Давіда, і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў пан: «Устань і намасці яго, бо гэта ён». Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных. І дух пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан пастырь мой, не буду мець нестачи. Пан пастырь мой,
нястачы. Накіроўвай мяне на сцежкі справядлівасці, дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Читання послання святого апостола Павла до Ефесаў. Браты, калісьці вы былі цемрай, а цяпер вы святла ў Пану. Паступайце, як дзеці святла, бо плод святла ёсць ва ўсялякай дабрыні, справядлівасці і праўдзе. Імкніцеся да таго, што даспадобы Богу. Не бярыце ўдзел у бясплётных стравах цемры, а лепш выкрывайце іх. Бо пра тое, што яны робяць патаемна, нават сорамна казаць, а ўсё, што выкрываецца праз святло, становіцца яўным, бо ўсё, што становіцца яўным, есть святло. Таму сказана: прачніся, які спіш, і ўваскрэсне з мёртвых, і Христус асветліць цябе. Гэта Слова Божае. Хвала Тобі, Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божие. Я світло світу, каже Павел. Хто пойде за мною, буде мати світло життя. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пані. У той час, праходзячы, Езус убачыў чалавека, сляпога ад нараджэння. І вучні спыталіся ў яго, кажучы: «Раббі, хто зграшыў, ён ці бацькі ягоныя? Што ён нарадзіўся сляпым?» Езус адказаў: «Ні ён не зграшыў, ні бацькі ягоныя. Але сталася гэта дзеля таго, каб праз яго выявіліся справы Божыя. Пакуль дзень, нам трэба рабіць справы таго, хто паслаў мяне. Надыходзіць ноч, калі ніхто не можа рабіць. Пакуль я на свеце, я святло свету». Сказаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю, зрабіў са сліны гразь і памазаў гразю вочы сляпому. І сказаў яму: «Ідзі, абмыйся ў купальні Сілаам», што перакладаецца «пасланы». Той пайшоў, абмыўся і прыйшоў відушчы. А суседзі і тыя, хто бачыў яго раней жабраком, казалі: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў?» Адны казалі: «Гэта ён», а іншыя: «Падобны да яго». А ён сам казаў: «Гэта я». Тады пыталіся ў яго: «Як жа адкрыліся твае вочы?» Той адказаў: «Чалавек, якога завуць Езус, зрабіў гразь, памазаў вочы мае і сказаў: мне ідзі ў Сілаам і абмыйся. Я пайшоў, абмыўся і стаў бачыць». Сказалі яму: «Дзе ён?» Ён адказаў: «Не ведаю». І павялі яго, таго, што нядаўна быў сляпы, да фарысеяў. А ў той дзень калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. І фарысеі зноў пыталіся ў яго:
як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу. Тады некаторыя з фарысеяў казалі: не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату. Іншыя казалі: як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды? І падзяліліся яны. Зноў жа кажуць сляпому: а ты што скажаш пра яго, бо ён адкрыў табе вочы? Той адказаў: гэта прарок. Аднак юдэі не паверылі, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, які стаў ведушчым. Яны спыталіся ў іх, кажучы: гэта ваш сын, пра якога кажаце, што нарадзіўся сляпым? Як жа ён цяпер бачыць? Бацькі ягоныя адказалі: мы ведаем, што гэта наш сын і што ён нарадзіўся сляпым. Але якім чынам ён цяпер бачыць, не ведаем. І хто адкрыў яму вочы, не ведаем. Спытайцеся ў яго самога, ён дарослы, сам пра сябе скажа. Так адказалі бацькі ягоныя, таму што баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся адлучыць ад сінагогі таго, хто вызнае Езуса як Месію. Вось таму бацькі ягоныя і сказалі: ён дарослы, спытайцеся ў яго самога. Тады другі раз паклікалі чалавека, які быў сляпы, і сказалі яму: аддай хвалу Богу. Мы ведаем, што той чалавек грэшнік. Ён адказаў ім: ці грэшнік ён, не ведаю. Адно ведаю, што я быў сляпы, а цяпер бачу. Зноў сказалі яму: што зрабіў ён з табою, як адкрыў табе вочы? Ён адказаў ім: я ўжо казаў вам, а вы не слухалі. Навошта зноў хочаце пачуць? Хіба і вы хочаце стаць ягонымі вучнямі? Яны зняважылі яго і сказалі: ты ягоны вучань, а мы вучні Маісея. Мы ведаем, што з Маісеем размаўляў Бог, а вось той, адкуль мы не ведаем. І адказаў ім гэты чалавек: менавіта гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён. А ён адкрыў мне вочы. Мы ведаем, што Бог не слухае грэшнікаў, а таго, хто пабожны і выконвае волю ягоную, таго слухае. Ад веку не было чутна, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі б ён не быў ад Бога, нічога не мог бы рабіць. Сказалі яму адказ: у грахах ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас вучыш? І выгналі яго прэч. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: ці верыш ты ў Сына чалавечага? Той адказаў: а хто ён, пане, каб я паверыў у яго? Езус сказаў яму: ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою. Ён жа сказаў: веру, пане, і пакланіўся яму. І сказаў Езус: на суд прыйшоў я ў гэты свет, каб не ведушчыя бачылі, а ведушчыя сталі сляпымі. Пачулі гэта некаторыя з фарысеяў, якія былі з ім, і пыталіся ў яго: няўжо і мы сляпыя? Езус адказаў ім: калі б вы былі сляпыя, не мелі б граху. Але цяпер кажаце: бачым, і застаецца грэх ваш. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сідайце. Дорогие браты и сестры, Христос адказвае вучням сваім калі вучні задаюць пытанне Христу, хто зграшыў, ён ці бацькі ягоныя, што ён нарадзіўся сляпым, яны запыталі Езуса. І сёння ўсё яшчэ часта можна сустрэць падобную ментальнасць нават сярод хрысціянаў. Ёсць шмат людзей, якія шукаюць прычыну хваробы ці інваліднасці ў нейкім граху, у праклёне, успрымаюць падобны стан як Божую кару. Вельмі часта гэта здараецца, паважаныя, і такім чынам парушаецца і першае прыказанне, ходзяць па розных магах і так далей, пытаюцца, хто ж там мне падрабіў, хто ж адрабіў, от чаму са мной так дрэнна, там пятка заказытала, і ўжо бяжыць там пытацца ай-яй-яй-яй, і пры гэтым парушаючы Божае прыказанне даволі моцна. Адказ Езуса адназначна адкідае такое тлумачэнне няшчасця ў жыцці чалавека. Рэч не ў тым, каб адмаўляць, што дрэнныя паводзіны
прыводзіць да адпаведных наступстваў і для самых людзей, якія жывуць у нязгодзе з Божай воляй, і для іх атачэння. Аднак не ўсё зло, што здараецца ў гэтым свеце, можна патлумачыць такім чынам. Не заўсёды можна знайсці непасрэдных вінаватых. Адказ Езуса вучыць нас інакш ставіць пытанне не за што, а дзеля чаго здараецца тая ці іншая рэч. Сталася гэта дзеля таго, каб праз яго, невідушчага, выявілася справы Божыя, кажа настаўнік. І такое бачанне рэчаіснасці нам варта пераняць ад Пана адносна ўсяго, што адбываецца ў нашым жыцці, і добрага, і дрэннага. Ніводная падзея ў гэтым свеце не з'яўляецца апошняй кропкай у гісторыі. Нездарма гаворыць, есть такая прымаўка «нет худа без добра». Поэтому вось у нейкім сэнсе мы павінны гэта трошачкі так успрыняць. Перад чалавекам заўсёды ёсць выбар, у якім духу ўспрымаць здарэнні. І драматычныя сітуацыі вельмі добра паказваюць, што мы верым і на што мы спадзяёмся. Магчыма, сляпы ад нараджэння ўжо не меў ніякай надзеі на аздараўленне. Не уяўляў, што яго існаванне можа выглядаць інакш. Адносна некаторых сітуацый, напэўна, мы ставімся падобным чынам, не бачым ніякай іншай магчымасці, не уяўляем, што можа адбыцца, каб нешта змянілася. У выпадку з гэтым сляпым чалавекам ініцыятыва перамяніць яго жыццё належыць Пану. Езус верыць, што справы Божыя могуць адбыцца там, дзе з чалавечага пункту гледжання няма ніякіх шансаў. Аднак невідушчы мусіць супрацоўнічаць з тым, хто нясе яму аздараўленне. У адрозненне ад іншых гісторый, пра якіх ведаем з Евангелія, цуд не адбываецца тут жа, зараз. Але Езус выкарыстоўвае як сродак сваю сліну, перамешаную зямлёй, і кажа сляпому пайсці абмыцца ў адлеглай купальні Сілаам. І такое заданне для сляпога можам уявіць было нелёгкім. Гэта тэст ягонай веры, гэта педагогіка Пана, які не ўспрымае чалавека як марыянетку, але чакае, што ў даверы да яго мы зробім сваю частку высілку. Хто ж гэты сляпы? Далейшы аповед евангеліста Яна паказвае, што аздараўленне дзіўным чынам становіцца крыніцай складанасцяў для былога невідушчага. Спачатку суседзі, а потым фарысеі не вераць таму, што адбылося, і ўцягваюць яго ў свае дэбаты, скіраваныя супраць Езуса. Аднак гэты нечаканы канфлікт на самым пачатку жыцця ў новай якасці для былога сляпога жабрака пераўтвараецца ў нагоду лепш зразумець, што адбылося з ім, і што важней, акрэсліць сваю пазіцыю в адносінах да Езуса. Тут мы яшчэ раз знаходзім пацверджанне той праўды, што складанасці і перашкоды не кара і не доказ нашай неправеднасці, а спосаб узрастаць у веры ў цнотах. Вызнанне Езуса Месіяй напрыканцы эпізоду не менш важнае, чым зрок, што жабрак атрымаў дзякуючы Езусу. У гэтым заключаецца сапраўдная здольнасць бачыць, не проста карыстацца фізічным зрокам, але распазнаць у Езусе пасланага Богам Месію-збаўцу. Паралельна з тым, як былы сляпы паступова бачаць усё ясней, не толькі святло зямное, але таго, хто ёсць святлом свету, евангеліст паказвае, як адбываецца адваротны працэс з фарысеямі, якія адмаўляюцца прызнаць справы Божыя, здзейсненыя Езусам. Яны ўсё больш пагружаюцца ў цемру ўласных прадузятасцяў, закрываючыся на праўду. Евангелие ставіць перад намі пытанне пра нашу здольнасць і нездольнасць бачыць. Як часта мы становімся закладнікамі сваіх прадузятасцяў, не жадаючы прызнаць відавочнага.
Як часта бліскучая мішура гэтага свету асляпляе нас, засланяе прастату праўды. Як часта мы бачым рэчы і людзей скажонымі, бо глядзім на рэчаіснасць праз прызму ўласных інтарэсаў, свайго эгаізму, жадання дамінаваць і кантраляваць усіх. Ці ж не дазваляем страху сказіць, пераблытаць прапорцыі таго, як выглядае стан рэчаў? Ці наш позірк часам не загіпнатызаваны негатывізмам, так, што не ўмее заўважыць прыгажосць, якая нас акружае? Ці жадаем узрастаць у благаслаўленні, шчасці тых, хто не бачыў, а паверыў? Праўда, што большую частку інфармацыі з нашых органаў пачуццяў мы атрымліваем праз зрок. Аднак сучасная навука сцвярджае, што велізарная частка нават фізычнай рэчаіснасці недаступная чалавечаму воку. Для яе пазнання патрэбныя зусім іншыя інструменты. Гэты факт дапамагае нам усвядоміць у пакоры, што можам толькі атрымаць праз веру ці з верай, даверам, тое, што не бачна. Я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што навідавоку. А Пан заглядае ў сэрца, кажа Бог Самуэлю у сённяшнім першым чытанні. Мы таксама, паважаныя, можам задумацца, бо, напэўна, былі і сляпыя фарысеі, но, напэўна, хтосьці быў і сляпыя дастойнікі нейкія. Але Бог, калі падышоў да гэтага, Езус, калі падышоў да гэтага сляпога, там было безнадзейнасць абсалютная. Мы пачулі пра словах. Ці чулі вы? Адвеку не было чутна, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Адвеку не было чутна. То есть чалавек нарадзіўся. Гэта было абсалютная безнадзейнасць. Бачым вялікі цуд, які адбыўся, па-першае, фізічны, фізіялагічны цуд, але таксама мы бачым такі знак цуд, які адбываецца часамі з чалавекам грэшным. Гэта вельмі важна. Я чытаў недаўна такое цікавае здарэнне, якое адбылося ў часе вайны з адным салдатам, нямецкім жаўнерам, які быў выхаваны даволі так, не то што дрэнна, можам сказаць, эгаістычна, дзе веры не было ў сям'і. Ён быў на вайне. І гэта было ў адной італьянскай вёсцы. Ведаем вялікую пабожнасць таго народу, асабліва да Маткі Божай. І ў гэтай вёсцы быў такая каплічка пры касцёле Маткі Божай, дзе была фігура Маткі Божай, зробленая з мрамара. Мрамар – гэта не граніт, ён слабейшы троху матэрыял, але яна была вельмі прыгожа, з белага мрамара зроблена. І вось гэты салдат бачыў, як людзі прыходзяць да гэтай каплічкі, простыя людзі моляцца, зносяць свае малітвы, чуў гэты малітву «Аве Марыя», то есть «Вітай, Марыя». Многа разоў яго это раздражняла. Ён ж быў разумнейшы, быў выхаваны, быў навукі, як гэта так, гэта да куска мрамара, як ён гэты кусок мрамара можа дапамагчы гэтым людзям. Ці яшчэ што-небудзь для яго было вось такое нешта неверагоднае і такое пустое, непатрэбнае. І нават злаваўся, моцна злаваўся на зверы гэтага чалавека, не мог талераваць. І аднойчы, калі меў службу, такую парадкавую службу блізка каля гэтага касцёла, убачыўшы, як людзі пайшлі маліцца да касцёла, пайшлі маліцца да гэтай фігуркі ў каплічку каля касцёла, ён таксама зашоў, і зашоў у гэтую каплічку і яшчэ больш набраўся такой нават ненавісць перайшла у яго сэрца, што як гэта так, тут гэта, да ўсё гэта на здзек. Ведаеце, д'ябал яшчэ троху скушвае так, што вось тут это ўсё пустата, там гэта.
Калі людзі выйшлі, ён паглядзеў на эту фігурку, узяў, падняў рэвальвер, свой дубальтоўку, якая ў яго там была, і стрэліў з ружа у гэтую фігурку. І калі пачулі стрэл у капліцы, там і людзі збегліся, і салдаты прыбеглі, бо выстрал чутны быў. Але што сталася, вось, глядзіце, гэтая пуля, якая ляцела ў бок фігуркі Маткі Божай, за некалькі сантиметраў каля фігуркі проста упала на землю. Упала на землю, не прычыніўшы нічога, а фігурка раз'яснілася такім бляскам, і з вачэй Маткі Божай паплылі слёзы. Гэта людзі, якія прыбеглі, убачылі гэта ўсё, былі сведкамі гэтай з'явы, і бачылі гэту кулю, якая ляцела, якая ляжала побач, і бачылі, як слёзы з вачэй Маткі Божай сцякаюць. І тое, што перажыў, гэта чалавек сам апісвае гэты факт, і тое, што ён перажыў, ну, такое, можна сказаць, чалавек безнадзейны, вот як гэты сляпы, абсалютна безнадзейны ў веры, безнадзейны перад Богам, выдавалася, безнадзейны, ну, я не знаю, як сказаць, перад людзьмі, перад якімі людзьмі безнадзейны. Але гэты чалавек паглядзеў па-другому, адкрыліся яму вочы, што ён зрабіў. Так, ён не атрымаў адразу пакарання, бо часамі здараліся такія выпадкі, калі мы памятаем, калі хтосьці спілоўваў крыжы, хтосьці разбурваў касцёлы, цэрквы, вельмі часта канчалі даволі сумна гэтыя людзі. Ці адразу, я памятаю, распавядалі такое здарэнне у Нясвіжы. Там ёсць такі перакростак, як ехаць з Нясвіжа. Там дарога на Сноў і дарога на Гародзе, і такая от раздзяляюцца. Так, і там стаяла, што мне ксёндз расказваў, стары Каласоўскі, там стаяла каплічка Маткі Божай. Вось адзін такі камсамолец, уже стаў вялікім камсамольцам, прыйшоў, неяк разбурыў гэту каплічку, збурыў гэту каплічку, ўсё там, і кажуць, зраўняў гэта ўсё, молат узяў, разбурыў. Ён зрабіў учынак і паказаў, што Бога няма, ну і пашоў памыцца ў возера і утапіўся адразу. Яго там і потом вылавілі. Многа здарэнняў розных такіх здаралася, вось, дзе таксама сведчыла, што ты, чалавеча, руку падняў не на тое. У міры ў касцёле тоже было, апавядалі, калі мы яшчэ даўно, калі адкрывалі гэты касцёл, чаму гэты касцёл не разабралі да канца, бо было пастанаўленне разабраць яго да канца, гэты касцёл. Там толькі папаў снарад у самую вежу, у самы купал, і ён быў цэлы, і пачалі такія ваюючыя атэісты разбіраць. І адзін зваліўся і забіўся, гэтыя спалохаліся, астальныя, і паўцякалі, і поэтому не даразабралі гэты касцёл да канца. А так уже было пастаўлена, што гэты касцёл павінен быў узнікнуць з лица зямлі, кажуць, з твару зямлі. Але разабралі, вы видите, эта вежа так стаіць, што збудавана новая частка, вот разабралі дагэтуль, дакуль разабралі. Гэта апавядалі людзі тыя з тых часоў, запомнілася, рознае было. Але шмат людзей выжыла, але многія з іх звярнуліся да Бога, як і гэты салдат. Усім сэрцам звярнуўся, потом нават прыехаў жыць, ён не выходзіў з гэтай каплічкі, маліўся заўсёды, прасіў прабачэння і расказваў пра Божую міласэрнасць, пра міласэрнасць Найсвяцейшай Панны Марыі. Да сённяшняга дня гэта у гэтай вёсачцы, Санта-Лючыя, так называецца она, да сённяшняга дня ляжыць тая куля каля фігуры Маткі Божай. Да сённяшняга дня чуваць сведчанні, туды прыходзяць шматлікія пілігрымкі, каб аддаць пашану і прасіць міласэрдзя Найсвяцейшай Панны Марыі для сябе, для сем'яў. То есть бачым, як бы чалавек у крайнасці граха, але атрымаў Божую міласэрнасць. Таксама святы Павел апостол, паглядзіце, святы Павел апостол, ён 3 дня быў сляпы, пакуль дайшло да яго, што ён робіць. Трэба сляпаты чалавеку, трэба страціць зрок, трэба нейкага
і нават фізычнага калецтва чалавеку, каб адкрыліся ў яго духоўныя вочы. Трэба часамі, бо настолькі Бог любіць чалавека, мы думаем, о, якое пакаранне прыйшло на чалавека гэтага, а часамі гэты чалавек самы шчаслівы ён з усіх людзей, таму што ў яго адкрыліся нарэшце духоўныя вочы, ён убачыў Бога, ён убачыў, не гледзячы на сваю, як кажуць, немач. Я таксама хачу прыпомніць, я, можа, калісьці вам расказваў, я яшчэ быў клерыкам духоўнай семінарыі, вучыўся ў Польшчы. Гэта было на маіх вачах. І аднойчы я быў у Варшаве, там прыпыніўся ў доме інспектарыяльным, салезіянскім, і тады былы ўжо інспектар, але ксёндз, якога я ведаў добра, ён прыязджаў у Беларусь. Ён пазней працаваў у Смаргоне, гэты ксёндз Ведар. Кажа, пашлі мы адведаем адну жанчыну, якая вельмі моцна хворая, там ёй сёстры апякуюцца. Многа не гаварыў пра гэтага чалавека. Мы пашлі, адведалі. Я ўбачыў чалавека, які толькі мог гаварыць, і больш нічога. Ён быў троху чуў і мог гаварыць. Ён не мог ні павярнуць галавою, ні пашавяліць рукою, і ўсё, быў сляпы яшчэ пры гэтым. Чалавек, які ляжаў 30 год вось у такім стане. То есть, як вось такая хвароба прыйшла, маючы у стане такім, хіба 18 чи 19 год было чалавеку, і пад 50 год гэтаму чалавеку было, я вось нават больш, наверное, я не памятаю, было, што 30 год ён ляжаў вось у такім стане. І гэты чалавек суцяшаў мяне здаровага, можа, мне 25 гадоў было тады, ці 26, вось так, не больш. Здаровага чалавека, які часамі нарыкаў там на жыццё, што гэта не так, гэта не так, гэта не так. А гэты чалавек так радаваўся жыццю, так быў удзячны Богу за ўсе ласкі, якія ён яму аказвае ў гэтым жыцці. Так суцяшаў, і гэта было шчыра. Гэта не было там нешта наіграна, але гэта было шчыра. Глядзець на гэтага чалавека, бо гэты чалавек, будучы сляпы, бачыў Бога, адчуваў Бога. Не можа вачыма, адчуваў Бога, яго вялікую міласэрнасць. Вось, не мог ні парушыць ні нагою, ні рукою, нічым. І быў зданы на ласку тых людзей, якія даглядалі гэтага чалавека. І мы бачым, што вось людзі, Бог і выбірае, і то мы, што думаем, што вось мы тут атрымалі нейкую часамі перашкоду. Знаеце, тоже последнімі часамі я перажываў шмат такіх праблемаў даволі вялікіх, але заўсёды так, стоячы на малітвы, думаў, былі гэтыя праблемы, здарыліся, была радасць адна, а бяда другая, у другім накірунку. Калі гэта ўсё прайшло, стала праблема ў адным накірунку, а радасць у другім накірунку. Але заўсёды быў баланс, кажуць. Не было такога, што ўсё стала гладка, але дзесьці стала лягчэй, а ў чымсьці стала цяжэй. А потом у чымсьці стала лягчэй, а ў чымсьці цяжэй, а ў чымсьці лягчэй стала. То есть не глядзець толькі ў адным накірунку, што вось гэтая праблема, але бачыць у каждай праблеме, што нешта здараецца заўсёды. Бог хоча дастаць цябе з нечага дрэннага, з граха хоча дастаць цябе. Бо большая праблема за ўсё – гэта грэх. Не там, як ты адчуваеш сябе добра ці кепска, але грэх, слепата духоўная. Поэтому так сталася, як сталася з гэтым чалавекам. Мы задумаемся над сённяшнім Евангеліем, задумаемся над нашым жыццём, над нашымі часамі клопатамі, задумаемся над Божым планам. Ці Бог не хоча нас выцягнуць ці праз хваробы, ці праз праблемы з нечага горшага. Калі мы паразважаем над гэтым і паглядзім у гэтым нейкую адваротную старану, мы паглядзім, што сапраўды Бог не хоча смерці грэшніка, асабліва мяне. Не хоча.
мяне, это кожны да сябе можа адносіць. Але хоча, каб мы былі пасланыя і сведчылі Божую міласэрнасць. Поэтому, паглядзіце, гэты чалавек сляпы пайшоў за кіламетр, будучы сляпы, яго вялі туды людзі з людзьмі, яму дапамаглі, ён сам бы не зайшоў да гэтай купальні, ну, да такога месца з вадою, пра якую казаў, бо гэта называецца пасланы, вось гэтая купальня. Пашоў, каб абмыцца, уже назад ён ішоў і дзякаваў пану Езусу. Назад, бо бачыў, уже назад ён пазнаваў гэты свет, пакуль дашоў да Езуса, ён убачыў, гэта кіламетр туды, кіламетр сюды, гэта трэба было прайсці ўсё. І паглядзіце, як мала што прыйшоў, так яго там началі, ён адразу не ўбачыў Езуса. Але паглядзіце, як яго ж адразу дапрашваць началі, выпрабаванні началіся. Там чуць не загінуў, можам сказаць, чуць не забілі, чуць не каменавалі, па-разнаму магло адысці, але сумеў адказаць і ўбачыў Езуса. Паглядзіце, як я говорю, і апосталы, і шлях апосталаў, які быў нелёгкі шлях апосталаў быў, пакуль яны маглі ўбачыць Езуса з мёртвых паўсталага. Па-рознаму падыходзіліся. Доўга часамі ў чалавека вочы адкрываюцца. Але самае галоўнае, трэба хацець, каб яны адкрыліся. Калі чалавек не будзе хацець, каб вочы адкрыліся на Бога, яны будуць як фарысеі закрыты, ён будзе ўсюды нарыкаць, а гэта не тое, а ў касцёле не так, а там не так, а той не такі, а гэты не такі, а гэты не такія, а гэты так моліцца, а гэты не так моліцца, а гэта вось так, а гэта не так, а мусіць трэба так, а мусіць трэба не так. Сам не знаю, чого хоча, конечно, ад жыцця. Поэтому просім Бога ласку для нас, каб вочы нашы адкрыліся, каб мы калісьці ўбачылі Езуса Хрыста, бо гэта вельмі, вельмі важна для нас і для нашага збаўлення. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца, да Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом, узнясём з верою супольныя малітвы і просьбы. Ну, тут читаешь. Молімся за святы касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, стварыцеля і пана ўсяго стварэння. Цябе просім. Молімся за спаведнікоў, каб яны з любов'ю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны дапамагалі ўсім занядбаным і пакрыўджаным. Цябе просім.
Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Цябе просім. Молімся аб ласцы добрай споведзі для тых, хто ўдзельнічае ў великапостных рэкалекцыях. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў Хросту ў Вялікую суботу зрабіла нашае хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Цябе просім. Божай ласки и опеки Матки Божией, оздоровления для Святослава и даров Духа Святого для лекаря, у Тебе просим. Просим вечное избавление и просим, как Бог, пробачивший провины душам чистовым и ввел их у небесное володарство, да пробачив ему все их кары за грехи. Молимся так само за померлых Адама, Марию, Недень, Брониславу, Улич и всех померлых семей Недень и Улич, за померлую Марию, Антона, Павла, Бурдукевич, всех померлых семей Бурдукевич, Булаш, Сидоренко. Тебе просим. Всемогутный Боже, Ты сам вылечиваешь наши слабости, показываешь шлях до сапраўднага счастья. Учини, просим, каб мы заўсёды были верные Тебе. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Сідайте. О, кровь святая, о, кровь откупления, напой життєвий, з неба нам посланий, ласки криниця, Отца наславлення, Ти провинам лічиш рани. О, кровь святая, у килиху укрита, как наши души Ты собой поила, грешных криница, милости открыта, каб усей провины смыла. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, а Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляє, покорно Тебе просим. Да поможи нам с глубокой верой, належной и пошаной складать ее за избавление всего свету. Праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим У гору серці. узносим их до погана. Подякуєм Пану Богу нашому. Однако да и справедливо. За правды годного это и справедливо, слушна и збагавенна. Каб мы заўсёды і всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче всемогутный, вечный Боже, праз Христа Пана нашего. И Он святло, якое пришло на свет. Каб кожний, хто вірить у Його, не ходив у темри, але мев святлого життя. Праз сакрамент святого Хросту Він визволяє нас темри граху, каб ми були дітьми святла. Тому небо и земля спевают Тебе новую песню хвалы.
І ми з усіми хорами ангелов прославляем Тебе разом з ними, скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, осана на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, осана на вишинях. Заправди, Боже, Ти святий і справедливо хвалить Тебе все Твое створення. Бо про Сина Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дійсною моцею Духа Святого. Ти все оживляєш і освячаєш, і неспинно збираєш народ свой, каба до сходу сонця і до заходу, складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос у вас крос, і спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю, Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры, обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое у воскресении и чекаем Твоего прыстя у хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение у небаўшэсці, чекаючи другого прыстя, с подякою складаем Табе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марии, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святыми архангелами, Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным Отцом нашим, Фабияном и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету, супокой и збавление, будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугой Твоим папам нашим, Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, всім духовенством и всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и всіх, хто в ласці Твоей дышаў з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ими завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваєш свет усялякими добротами.
Праз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки и вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святилися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, та поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху, и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи Христя, Збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твоего володарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой, Пане, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранко Божий, який береш на себе раки світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе раки світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, и будь оздоровлена душа моя. Пан докрануўся да маіх вачэй, і я пайшоў, абмыў твар і стаў бачыць, і паверыў у Бога. Слезы с твару моего вытираешь, мой Иисус, словы. Знов на меня промовляешь,
лиш проситься, позирк, Твоє скрижання забуду ніколи, Божа. Горький тобі причиняю я болю, болю, большая, чем крыш, большая, чем смерть, большая, чем грех, чем мой боль, я прошу, супокой мяне, огарни мяне, не покинь мяне, Иисус мой. Шлях свой, полный упадков Тебе я открою веру. Зможешь Ты сбыть их своею крылёю тяжко, буде исти мне услед за Тобою, дай мне достойно напиться любовью Твоею. Болю, большая, чем крыш, большая, чем смерть, большая, чем грех, чем мой боль, я прошу, супокой мяне, огарни мяне, не покинь мяне, Иисус мой. Болю, большая, чем крыш, большая, чем смерть, большая, чем грех, чем мой боль, я прошу, супокой мяне, огарни мяне, не покинь мяне, Иисус мой. Иисус Христе, спасца святу, дай мне сила нести крыш, слово правды, веру щира, дай мне, Божа, ласки Твои. Иисус Христе, спасца святу, дай мне сила нести крыш, слово правды, веру щира, дай мне, Божа, ласки Твои. Молимся. Боже, Ти освятляєш кожного чоловіка, який на цей світ приходить. Осветли наши души зянием Твоей ласки, каб думки наши были сгодны с Твоей волей. И каб мы щирым сердцем Тебе любили, праз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михалия, бережи нас. Будь нам обороною, собрать спокусов и пастор злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, кинь у пекло сатану и інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Амінь.
Сядьце, некалькі аб'яў душпастырскіх. Паважаныя, заўтра панядзелак гадавіна асвячэння катэдральнага касцёла ў Мінску. У катедры ўрачыстасць, у архідыяцэзіі свята. Святая імша ў нашым касцёле ў 19:00. Заўтрашняга дня ў нас будуць святыя імшы вечарам у будні дзень у 19:00. То есть не ў 18, як заўсёды, але ў 19:00 і выключна толькі нядзеля 18:00, як заўсёды, то есть не мяняецца. У аўторак імша у 9:18, 9:19, то есть у сераду у 9. У чацвер у нас урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Это великое свято, имша обовязковая, это значит обовязково стараться присутничать на святой имши. Так само паўстрымацца ад неабавязковай працы у гэты дзень. Святая імша у нас у касцёле будзе ў 9 і ў 19, у Новым Свержні будзе ў 18 гадзін. З пятніцы распачынаюцца рэкалекцыі ў нашай парафіі. Рэкалекцыі будзе весці ксёндз Андрэй Лысы. Ён працуе ў Мінску на парафіі святога Яна Евангеліста. Гэта першыя. Рэкалекцыі пачынаюцца ў пятніцу ў 17 гадзін вечара споведдзю. Дарога крыжовая, святая імша і далей споведь і выстаўленне Найсвяцейшага сакрамента да 9:30. Вось так. У суботу таксама будзе з раніцы імша ў 9, у 10 выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту. Пастараемся арганізавацца колыкі ружанцовыя, каб вось адарацыя была на працягу дня да 7 часоў вечара, потом імша, потом яшчэ будзе магчымасць прыйсці паспавядацца таксама. Ну і нядзеля, звычайна, як нядзеля выходзіць. З заўтрашняга дня вечарам, то есть пасля імшы, заўсёды тут ксёндз будзе на працягу ўсяго тыдня, после таксама святой імшы да 9:10:30, каб хто не можа прыйсці паспавядацца, як там не атрымоўваецца, маглі прыйсці вечарам паспавядацца ў касцёл, бо великаноцная споведь гэта абавязак, абавязковая споведь для кожнага хрысціяніна католіка. Асаблівым чынам прашу не занядбаць. Таксама пастараемся на гэтым тыдні наведваць хворых, якіх вы давалі на наведванне. І прашу вас таксама памятайце, што велікодная споведь гэта велікодная, і не быць у споведзі будзе грэх цяжкі. Тое, што ксёндз хадзіў, калядныя наведванні, паспавядаў каго-то, это не значыць, што вось усё так ужо паспавядаўся раз у год і хваціць. Але велікодная споведь гэта абавязковая, слухайце. Божанараджанёвая на Божае нараджэнне гэта з пабожнасці больш, а велікодная з абавязку. Поэтому задбайце, калі ласка, я вас вельмі прашу. Наступную нядзелю будзе імша ў 9 часоў ад Седа Жацерава. У Свержні будзе 13:00 імша. І так, як звычайна, кожную нядзелю. Наступную нядзелю мы завешваем крыжы фіолетавым колерам, это 5-я нядзеля Великага посту, і мы вось гэта так як бы уваходзім у такую стадыю Великага посту, такую адказную, ўжо тыдзень перад вербніцаю і за 2 тыдні да Пасхі. Таксама на гэтым тыдні 18 числа, то есть уже купленыя білеты, скажу, можем так, чалавек, які прыедзе майстраваць арган, сабіраць арган наш, які мы прывезлі, які ёсць тут у нас у парафіі, будзе сабіраць арган ён з 18 числа, то есть 18 павінен прыехаць, і 10 до 2 числа, до 2 красавіка, апреля, то есть, казаў, што яму хваціць часу, каб сабраць арган. Конечно, павінны мы зразумець, што трэба заплаціць за зборку аргана. За арган мы разлічыліся. Я яшчэ раз назову вам цифры, каб вы былі так трошачкі, мы свядомыя, каб былі гэтых цифраў. 25 000 евро каштаваў арган сам.
Это арган бэушны, як кажуць, але ў вельмі добрым стане. Можна было бы і дзешавей, але больш купіць дзесьці арган там, але аддасі больш грошай потом, каб яго прывесці ў адпаведны стан. 13 000 евро каштуе разборка, а потом сборка. То есть за разборку мы заплатили, и заплатили за 3650 евро, амаль 4000 евро за прывоз аргана сюды ў Беларусь. То есть, калі вы падлічыце, бачыце, сколькі грошай пашло ўжо на гэта, і засталося нам яшчэ 6500 евро, дзесьці каля 1000 евро мы ўжо насабіралі на зборку аргана. Я буду вельмі ўдзячны за дапамогу і прашу дапамогу, бо трэба чалавеку, як будзе ад'язджаць, заплаціць. Я вам скажу, што даволі было так складана, знаеце, разлічвацца, бо там так заплаціў, там то заплаціў, і даюць табе, гавораць, вот да гэтага часу ты заплаціў, альбо не будзем двигацца нікуды. І не будзеш гаварыць, да вот я заплачу тыдзень пазней, ці два, вот сказалі до 2 числа, значыць до 2, ну іх так, ну. Альбо не балуйся, як кажуць, не купляй, ці што яшчэ. Пагэтаму, паважаныя, вось да выезду гэтага чалавека з Беларусі мы павінны будзем з ім разлічыцца з гэтым чалавекам. Звяртаемся, я звяртаюся, каб дапамаглі нам таксама, і да парафіянаў. Я прашу вас, можа, хто есть вашыя так і знаёмыя, ці хто, што ксёндз прасіў, каб дапамаглі вось сабраць арган, прыйдзеце, паслухайце, як будзе прыгожа граць. Вот, поэтому так, трэба з гэтай справай вырашыць. Буду вельмі ўдзячны за дапамогу, так, ну, вось, вельмі прашу, калі ёсць такая магчымасць, поэтому гэта так троху мне заўсёды балела сэрца, з гэтага, каб сабраць гэта ўсё, вось, неяк распачалі гэтую эпапею аргана, ну, хочацца ўжо завяршыць, не пакінуць так у паветры троху, як калісьці так касцёл наш будаваўся, так, кажуць, началі, і потом не зналі, як закончыць. Это ўсё так, такая эпапея была, вялікая, доўгая, і невядома, што як робім, і гэта павінна быць зроблена. На хвалу Божую. Гэта, я думаю, і для нас, і для нашай культуры, і будзе вельмі добра для столбцаў мець арган. Гэта што тычыць аргана. Далей я буду ўдзячны валанцёрам за дапамогу, асабліва падчас рэкалекцый. Валанцёры запрашаюць да ўдзелу ў акцыі «Велікоднае святло», можна прыносіць свае вырабы, набываць прапанаваныя. Пра хворых я ўжо сказаў. І я яшчэ, вось ёсць у нас тут такая кніжачка цікавая, «Пасха. Традиционные современные блюда к праздничному столу». Вось такая, еще несколько таких книг у нас есть, разные, вось такие постные блюда, и усялякие блюда, и усялякий дизайн. Вось тут один человек, який там этим займаўся, выдаў такую книжку. Калі хто цікавіцца, калі ласка, можна набыць гэтую книжку, і вось гэтыя на подарунок можно там, это самое, муж жонцы можа купить. Ці бабуля, вось традиционные блюда, такие новые блюда, бабуля скажа, иди отсюда, я знаю, что робить. Ну, але ёсць. Это такие рецепты. Я дзякую за ваши ахвяраванні, няхай пан Бог благаслаўляе. Ну і гэта такія, таксама запрашаем усіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у наш парафіяльны хор. Рэпетыцыя адбываецца ў суботу о 18 гадзіне. Наша арганістка Валентина навядзе гэты хор. Запрашаем сардэчна. А то так сумна, каб это ж было ўжо хор, будзем рыхтавацца, каб у нас... Помніце, тут прыязджалі, і хто быў, паглядзелі, які прыгожы. Ну, што мы в столбцах тоже спяваць людзі ўмеюць. Правда, троху баяцца спяваць. Мусіць, у школах не было хора, ці быў хор у школах? Быў? Ну, должны навучыць спяваць, хоць троху там. Ну, як не ўмееце, караоке дома, ну, пасля поста.
можна устраюваць так, вучыцца спяваць. Гэта ж все ж зараз ёсць магчымасці яшчэ якія. Вось гэта такія кароткія аб'явы, кароткія, доўгія даволі былі. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом Твоим. Схилите головы на благословление, могутный Боже, узглянь на тых, кто узносит до Тебе свои молитвы. Подтримливай немоцных, оживляй своим светлом блукающих у смиротным змроку. Каб милостиво збавленные Тобою до сяго злога, с Твоей допомогой досягнули наивысшейшего счастья праз Христа, Пана нашего. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Фабияне, наш чудотворца, стал печили оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печили оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печили оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним, євангельським життям і отданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і вділяючи святые сакраменти. А дари ласки хвали алтара слугу Твоєго Отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Отчину від нападків злого духа. Праз Христа Пана нашого. Amen. Ангел панский свистовал Панне Марии, И зачала Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. вось я слуга панская, Нехай мне станется по воле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. а слово сталося телом, И поселилась меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус.
Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный odpoczynek дай им, Пани, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пани, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пани, а светло вечное нехай им светить. Нехай odpoczywaють у супокої. Аминь. Прославленный. Что и компьютер залезли. Да? Ну, выскочила нечто было. У всех проходит. В моем случае не проходит. Николаевна, вы слышали, что Ксен сказал, что целую неделю будет это ходили в костел целую неделю? Кто? Все. Говорят. Когда? Так хватает. Ну. Вам указку надо зробити? Чому? А детский хор? Нет, так а есть. Ну я буду приходить. Вы же меня не зовете. Я выхожу. Я прошусь, пишу. Ну. Нет, вы это, если я трохи по молодости забылся, вы раз мне, где, почему не на репетиции? И все?